Пошукі Іранона. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Пераклад зроблены ініцыятывай Белрыт. Чытае Васіль Ядченка. У гранітны горад Телот завітаў юнак з вянком вінаграднага лісця на галаве. Валасы яго блішчалі ад мірры, а пурпуровая рыза была парвана шыпамі гары Седрак, што ляжыць за старажытным каменным мостам. Мужчыны Телота, цёмныя і суворыя, яны жывуць у квадратных дамах. Яны з нахмуранымі тварамі запыталі ў незнаёмца, адкуль ён прыйшоў, як яго завуць і якая яго доля. І юнак адказваў: «Я Іранон і прыйшоў з Айры, далёкага горада, які я памятаю толькі цьмяна, але імкнуся зноў яго адшукаць. Я спяваю песні, што вывучыў у тым далёкім горадзе, і маё прызванне – ствараць прыгажосць з успамінаў пра дзяцінства. Маё багацце – маленькія ўспаміны, мары і надзеі, пра якія я спяваю ў садах, калі заходні вецер калыша бутоны лотаса пад лагодным месяцам». Калі мужчыны Телота пачулі гэтыя словы, яны пачалі шаптацца паміж сабой, бо хоць у гранітным горадзе няма ні смеху, ні песень, суворыя мужчыны часам глядзяць на карфійскія ўзгоркі вясной і думаюць пра лютні далёкага ўная, пра якія распавядалі падарожнікі. І думаючы так, яны запрасілі незнаёмца застацца і паспяваць на плошчы перад вежай мліна. Хоць ім не падабаліся ні колер яго парванай рызы, ні мірра ў валасах, ні вянок з вінаграднага лісця, ні маладосць яго залатога голасу. Увечары Іранон спяваў. І пакуль ён спяваў, стары маліўся, а сляпы сказаў, што бачыў німб над галавой спевака. Але большасць мужчын Телота пазяхала, некаторыя смяяліся, а некаторыя пайшлі спаць, бо Іранон не казаў нічога карыснага, спяваючы толькі свае ўспаміны, свае мары і свае надзеі. Я памятаю змярканне, месяц і мяккія песні і акно, каля якога мяне калыхалі. І праз акно была відна вуліца, дзе з'яўляліся залатыя агні і дзе цені танчылі на дамах з мармуру. Я памятаю пляму месячнага святла на падлозе, якая не была падобная на іншае святло, і мроі, што віліся ў промнях месяца, калі мая маці спявала мне. І яшчэ я памятаю ранішняе сонца, якое зяла над шматкаляровымі пагоркамі ўлетку, і салодкі водар кветак, які прыносіў паўднёвы вецер, што прымушаў дрэвы спяваць. О, Айра, горад мармуру і берылу, колькі ж у цябе прыгажосці! Як я любіў цёплыя духмяныя гаі за празрыстай нітрай і вадаспады маленькай кра, што цякла праз зялёную даліну. У тых гаях і ў той даліне дзеці плялі вянкі адзін аднаму. Там на змярканні я бачыў дзіўныя мары пад дрэвам яд. Там я глядзеў на агні горада ўнізе і на звілістую нітру, якая адбівала стужку зорак. І ў горадзе былі палацы з жылістага і рознакаляровага мармуру з залатымі купаламі і размаляванымі сценамі, і зялёныя сады з блакітнымі басейнамі крышталёвых фантанаў. Часта я гуляў у садах і хадзіў па парках, ляжаў і марыў сярод белых кветак пад дрэвамі. А часам на захадзе сонца я падымаўся да цытадэлі доўгай вуліцы ўгару і адкрытага месца і глядзеў уніз на Айру, чароўны горад мармуру і берылу, цудоўныя ў сваёй вопратцы залатога полымя. Доўга я сумаваў па табе, Айра, калі мы пайшлі ў выгнанне. Я быў яшчэ малым, але мой бацька быў тваім каралём. І я зноў прыйду да цябе, бо так наканавана лёсам.
праз 7 зямель я шукаў цябе. І некалі я буду кіраваць тваімі гаямі і садамі, тваімі вуліцамі і палацамі. Буду спяваць людзям, якія будуць ведаць, пра што я спяваю, і не будуць смяяцца і адварочвацца. Бо я Іранон, які быў прынцам Айры. У тую ноч мужчыны Телота пасялілі незнаёмца ў стайні, а раніцай да яго прыйшоў архонт і сказаў ісці ў майстэрню Афока Шабашніка і стаць яго вучнем. Але я, Іранон, спявак, сказаў ён, і не ляжыць маё сэрца да рамяства шабашніка. Усе ў Телоце мусяць працаваць, адказаў архонт, бо такі закон. Тады сказаў Іранон: для чаго вы працуеце? Ці не дзеля таго, каб жыць і быць шчаслівымі? І калі вы працуеце толькі дзеля таго, каб працаваць больш, калі ж вас знойдзе шчасце? Вы працуеце, каб жыць, але хіба жыццё не складаецца з прыгажосці і песень? І калі сярод вас няма спевакоў, хто ж будзе апавядаць пра вынікі вашай працы? Праца без песень – гэта як знясіленае падарожжа без канца. Хіба смерць не была б больш прыемнай? Але архонт быў змрочны і не разумеў і дакарыў незнаёмца. Ты дзіўны юнак, і мне не падабаецца тваё аблічча і твой голас. Словы твае – блюзнерства, бо багі Телота сказалі, што праца – гэта дабро. Нашыя багі абяцалі нам прыстанішча святла пасля смерці, дзе будзе адпачытак без канца, прыгажосць для вачэй і крыштальная прахалода, сярод якой ніхто не будзе турбаваць свой розум думкамі. Ідзі ж тады да Афока Шабашніка або сыходзь з горада да заходу сонца. Усе тут павінны працаваць, а песня – гэта глупства. Іранон выйшаў са стаўні і пайшоў вузкімі каменнымі вуліцамі паміж змрочных квадратных дамоў з граніту, шукаючы чагосьці зялёнага ў веснавым паветры. Але ў Телоце не было нічога зялёнага, бо ўсё было з камення, і твары мужчын былі пахмурнымі. Але каля каменнага берага павольнай ракі Зура сядзеў малады хлопец з сумнымі вачыма, які ўглядаўся ў ваду, шукаючы зялёныя галінкі, прынесеныя з пагоркаў вясновымі паводкамі. І хлопец сказаў яму: «Ці ты не той, пра каго кажуць архонты, што шукае далёкі горад у прыгожай краіне? Я Рамнот і паходжу з роду Телота, але я недарэчны да звычаяў гранітнага горада і штодня жадаю цёплых гаёў далёкіх зямель, прыгажосці і песень. За карфійскімі ўзгоркамі ляжыць Унай, горад лютняў і танцаў, пра які людзі шэпчуць і кажуць, што ён адначасова цудоўны і жахлівы. Туды я пайшоў бы, калі б быў дастаткова сталы, каб знайсці дарогу, і туды ты павінен пайсці, калі хочаш спяваць і каб людзі слухалі цябе. Пойдзем з горада Телот і адправімся разам у пагоркі вясны. Ты пакажаш мне шляхі падарожжаў, я буду слухаць твае песні ўвечары, калі зорка адна за адной прыносяць мары ў розум людзей. І, магчыма, Унай, горад лютняў і танцаў, гэта і ёсць тая цудоўная Айра, якую ты шукаеш. Бо кажуць, што ты не ведаў Айру з даўніх часоў, а імёны часта змяняюцца. Пойдзем у Унай, о Іранон, з залатымі валасамі, дзе людзі зразумеюць нашыя жаданні і прымуць нас як братоў, ніколі не смеючыся і не нахмурваючыся на нашы словы. І Іранон адказаў: «Няхай будзе так, хлапеча. Калі ў гэтым каменным месцы хтосьці жадае прыгажосці, яму трэба шукаць горы і тое, што за імі. І я не пакіну цябе сумаваць каля павольнай Зуры. Але не думай, што радасць і бяспечнасць знаходзяцца адразу за карфійскімі ўзгоркамі або ў якім-небудзь месцы, якое ты зможаш знайсці за дзень, год або 5 гадоў.
Ведай, калі я быў такі малы, як ты, я жыў у даліне Нарфас, каля халоднай Хары, дзе ніхто не хацеў слухаць мае песні. І я казаў сабе, што калі вырасту, пайду ў Сінару на паўднёвым схіле і буду спяваць усмешлівым пагоншчыкам вярблюдаў на рынку. Але калі я пайшоў у Сінару, я знайшоў пагоншчыкаў вярблюдаў п'янымі і брыдкімі і ўбачыў, што іх песні не падобныя на мае, таму я паплыў на баржы па Хары да Ярэну з оніксавымі сценамі. І салдаты ў Ярэне смяяліся з мяне і выгналі мяне, і я блукаў па многіх іншых гарадах. Я бачыў Стэтэлас, які знаходзіцца пад вялікім вадаспадам і глядзеў на багну, дзе калісьці стаяў Сарнат. Я быў у Траай Ларнеку Кадафероне на звілістай рацэ Ай і доўга жыў у Олатое, у краіне Ламар. Але хоць часам у мяне і былі слухачы, іх заўсёды было мала, і я ведаю, што сапраўднае паразуменне мяне чакае толькі ў Айры, горадзе мармуру і берылу, дзе мой бацька калісьці кіраваў як кароль. Таму мы будзем шукаць Айру, хоць варта наведаць далёкі і бласлаўлёны лютнямі Унай за карфійскімі ўзгоркамі, які, магчыма, і ёсць Айра, хоць я так не думаю. Прыгажосць Айры пераўзыходзіць уяўленне, і ніхто не можа расказаць пра яе без захаплення, у той час як пра Унай з ліслівай усмешкай шэпчуць караваншчыкі. На заходзе сонца Іранон і маленькі Рамнот выйшлі з Тэлота і доўга блукалі сярод зялёных пагоркаў і прахалодных лясоў. Дарога была цяжкай і непразрыстай, і нярэдка ім здавалася, што яны не набліжаюцца да Уная, горада лютняў і танцаў. Але ў прыцемках, калі з'яўляліся зоркі, Іранон спяваў пра Айру і яе прыгажосці, а Рамнот слухаў, і таму яны абодва былі шчаслівыя па-свойму. Яны елі шмат садавіны і чырвоных ягад і не заўважалі, як мінае час. Але прайшло шмат гадоў. Маленькі Рамнот ужо не быў такім маленькім і гаварыў глыбокім голасам замест высокага. Хоць Іранон заўсёды заставаўся такім жа, упрыгожваючы свае залатыя валасы вінаградам і духмянымі смоламі, знойдзенымі ў лесе. Так здарылася, што аднойчы Рамнот пачаў здавацца старэйшым за Іранона, хоць быў вельмі маленькім, калі Іранон знайшоў яго ў Тэлоце. Той назіраў за зялёнымі галінкамі побач з павольнай зурай, аточанай каменнымі берагамі. Аднаго разу, калі поўня залівала начное неба, падарожнікі дасягнулі вяршыні гары і паглядзелі ўніз на мноства агнёў Уная. Сяляне казалі ім, што яны ўжо побач, але Іранон ведаў, што гэта не яго родны горад Айра. Агні Уная не былі падобныя на агні Айры. Яны былі рэзкімі і асляпляльнымі, у той час, як агні Айры ззялі мякка і чароўна, як ззяла святло месяцу на падлозе ля акна, дзе маці Іранона некалі калыхала яго спяваючы. Але Унай быў горадам лютняў і танцаў, таму Іранон і Рамнот спусціліся па стромкім схіле, каб знайсці людзей, якім песні і мары прынеслі б задавальнення. Калі яны ўвайшлі ў горад, то знайшлі ўпрыгожаных ружамі гуляк, якія хадзілі ад хаты да хаты і высоўваліся з вокнаў і балконаў, слухалі песні Іранона, кідалі яму кветкі і ляскалі ў далоні, калі ён завершваў. І на імгненне Іранон паверыў, што знайшоў тых, хто думае і адчувае, як ён, хоць горад не быў і на адсотак бліжэй па прыгажосці да Айры. Калі настаў світанак, Іранон з жахам азірнуўся, бо купалы Уная не былі залатымі на сонцы, а шэрымі і змрочнымі. І мужчыны Уная былі бледнымі ад забаў і тупымі ад віна, і непадобнымі на зіхатлівых мужчын Айры.
Але паколькі людзі кідалі яму кветкі і хвалілі яго песні, Іранон застаўся, а з ім і Рамнот, якому падабаліся гулянкі горада і які насіў у сваіх цёмных валасах ружы і міру. Часта па начах Іранон спяваў для гуляк, але ён заўсёды быў такім, як і раней, увенчаны толькі вінаградным лісцем з гор, успамінаючы мармуровыя вуліцы Айры і гіалінтавую нітру. У аздобленых фрэскамі залах манарха ён спяваў на крышталёвым падмостку люстэркавай падлогі. І пакуль ён спяваў, у галовах яго слухачоў ствараліся карціны. І вось сама падлога пачала адлюстроўваць іх. Старыя, прыгожыя і напаўзабытыя рэчы замест сп'янелых ад віна бяседнікаў, якія кідалі ружы ў Іранона. І кароль загадаў яму адкласці яго падраныя пурпурныя адзенні і апрануў яго ў атлас, залатую тканіну, даў яму кольцы зялёнага нефрыту і бранзалеты з афарбаванай слановай косткі і пасяліў яго ў пазалочаным пакоі з габеленавымі сценамі, ложкам з салодкага разьбянага дрэва, з балдахінамі і покрыўкамі з шоўку, абшытымі кветкамі. Так жыў Іранон у Унаі, горадзе лютняў і танцаў. Невядома, колькі Іранон прабыў у Унаі, але аднойчы кароль прывёў у палац дзікіх крутлівых танцорак з ліранскай пустыні і цёмных флейтыстаў з Дрынена на ўсходзе. І пасля гэтага гулякі кідалі свае ружы не столькі Іранону, колькі танцоркам і флейтыстам. І дзень за днём Рамнот, які быў маленькім хлопчыкам у гранітным тэлоце, станавіўся ўсё больш грубым і чырвоным ад віна. Ён марыў усё менш і менш і слухаў песні Іранона з меншым задавальненнем. Але хоць Іранон быў засмучаны, ён не пераставаў спяваць і ўвечары зноў расказваў пра свае мары пра Айру, горад мармуру і берылу. Аднойчы ноччу чырвоны раздуты Рамнот цяжка захроп у шаўковых падушках свайго ложка і памёр у пакутах. У той час, як Іранон, бледны і стройны, спяваў сабе ў далёкім куце. І калі Іранон аплакаў магілу Рамнода і пасыпаў яе зялёнымі галінамі, якія Рамнот любіў, Іранон адклаў свае шаўковыя адзенні і каштоўнасці і пакінуў святочны Унай, горад лютняў і танцаў, апрануты толькі ў падраныя пурпурныя адзенні, у якіх ён прыйшоў, і ўвянчаны свежым вінаградным лісцем з гор. Іранон блукаў у промнях сонца на захадзе, усё яшчэ шукаючы сваю родную зямлю і людзей, якія зразумелі б і палюбілі яго песні і мары. Ва ўсіх гарадах Кідадры і ў землях з абназайскай пустыняй дзеці з вясёлымі тварамі смяяліся з яго старых песень і падранага пурпуровага адзення. Але Іранон заставаўся вечна маладым і насіў вянкі на сваёй залацістай галаве, спяваючы пра Айру, асалоду мінулага і надзею будучыні. Так, аднойчы ноччу ён прыйшоў да ўбогай хацінкі векавога пастуха, сагнутага і бруднага, які пасціў худыя статкі на камяністым схіле над тваністай багнай. З гэтым чалавекам Іранон загаварыў, як і з многімі іншымі. «Ці можаш ты сказаць мне, дзе я магу знайсці Айру, горад мармуру і берылу, дзе цячэ гіалінтавая нітра і дзе вадаспады малюсенькай кры спяваюць у зялёных далінах і лясістых пагорках сярод дрэў яд». І пастух, пачуўшы гэта, доўга і дзіўна глядзеў на Іранона, быццам згадваючы нешта вельмі даўняе ў часе, адзначаючы кожную рысу твару чужынца, яго залацістыя валасы і карону з вінаграднага лісця. Але стары паківаў галавой і адказаў: «О, чужынец, я сапраўды чуў назву Айра і іншыя імёны, якія ты назваў, але яны прыходзяць да мяне здалёк, з пустэчы доўгіх гадоў.
Я чуў іх у сваёй маладосці ад вуснаў аднаго таварыша па гульнях, хлопчыка-беспрытульніка, які аддаваўся дзіўным марам, выдумляў доўгія апавяданні пра месяц, кветкі і заходні вецер. Мы часта смяяліся з яго, бо ведалі яго ад нараджэння, хоць ён лічыў сябе сынам караля. Ён быў прыгожы, як і ты, але поўны глупства і дзівацтва. І ён уцёк, калі быў маленькім, каб знайсці тых, хто ахвотна слухаў бы яго песні і мары. Як часта ён спяваў мне пра землі, якіх ніколі не было, і рэчы, якія ніколі не маглі існаваць. Пра Айру ён шмат казаў, пра Айру і раку Нітру і вадаспады малюсенькай Кры. Ён заўсёды казаў, што калісьці жыў там як прынц, хоць тут мы ведалі яго ад нараджэння. Ніколі не было ні мармуровага горада Айры, ні тых, хто мог бы атрымліваць асалоду ад дзіўных песень, акрамя мар майго старога таварыша па гульнях Іранона, які сышоў. І ў прыцемках, калі зоркі выходзілі адна за адной, і месяц заліваў багну святлом, падобным на тое, што дзіця бачыць на падлозе, калі яго калышуць увечары, у смяротныя твані увайшоў вельмі стары чалавек у падраным пурпуровым адзенні, увянчаны завялым вінаградным лісцем. І глядзеў ён наперад, быццам на залатыя купалы прыгожага горада, дзе сусвет і ўсе мары простыя і зразумелыя. Той ноччу нешта з юнацтва і прыгажосці памерла ў старэйшым свеце.